Вітаю, гэта выданне навін на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Амаль 3,5 мільёны беларусаў жывуць за мяжою. Прынамсі, такія звесткі прывёў дэпутат Палаты прадстаўнікоў Уладзімір Гаўрыловіч, ды распавёў, як рэжым наладжвае сувязі з суайчыннікамі. Колькасць тых, хто з'ехаў з палітычных матываў пасля 2020-го, чыноўнік не згадвае, але адзначае, што сярод беларусаў, якія выехалі з краіны, ёсць нашчадкі эмігрантаў 18-19 стагоддзяў. На думку дэпутата, яны захавалі нацыянальную прыналежнасць і нават размаўляюць на роднай мове лепей за тых, хто жыве ў Беларусі. Адзначаецца, што сёлета з беларусамі замежжа ўпершыню правялі міжнародны тэлемост і плануюць паўтарыць гэтую практыку ў наступным годзе. Акрамя гэтага мы абвесцім медыа-конкурс для членаў грамадскіх арганізацый беларусаў замежжа. Там будзе две намінацыі: любімы верш, прысвечаны вялікай айчыннай вайне, і любімая песня. Ці датычыць прапанова чыноўнікаў тых беларусаў, што з'ехалі з краіны праз рэпрэсіўную палітыку рэжыму, невядома. У Мінску арыштавалі хірурга Лілію Качан. Ёй пагражае да 12 гадоў зняволення паводле палітычных артыкулаў. Жанчыне 41 год, больш за 17 гадоў яна працавала хірургам у 10-й гарадской клінічнай больніцы і цэнтры Нардзін. Цяпер доктарку абвінавачваюць ва ўдзеле ў пратэстах і закліках да санкцыяў. Цэнтр Выбаркам прыняў дакументы апошняга прэтэндэнта на прэзідэнцтва. Ім стаў дыктатар Александр Лукашенко. Такім чынам, на дадзены момант свае дакументы ў ЦВК падалі ўсе кандыдаты: Александр Лукашенко, Олег Гайдукевич, Ганна Канапацкая, Александр Хіжняк і Сергей Саранкоў. З 22 да 31 снежня пройдзе рэгістрацыя кандыдатаў, а з першага дня новага года яны пачнуць перадвыбарчую агітацыю. Гэтак званыя выбары ў краіне пройдуць 26 студзеня. Украіна пракаментавала жаданне Беларусі ўдзельнічаць у мірных перамовах. Рэжыму Лукашэнкі нагадалі, што наша краіна застаецца суагрэсарам у гэтай вайне і таму не мае права прэтэндаваць на гэтую ролю. Адзінае, на што маюць права прэтэндаваць беларускія службовыя асобы, гэта справядлівае разбіральніцтва ў межах працэсу прыцягнення агрэсара і яго памагатых да міжнародна-правовой адказнасці за агрэсію супраць Украіны. Напярэдадні МЗС Беларусі заявіла, што афіцыйны Менск спадзяецца атрымаць месца за сталом перамоваў пасля заканчэння вайны Расіі ва ўкраіне. Намеснік міністра ведомства Юрый Амбразевіч адзначыў, што перамовы, цытата, павінны ўлічваць інтарэсы беларускага боку. У тым ліку рэжыму важна атрымаць гарантыі ўласнай бяспекі. У Маскве падарвалі генерал-лейтенанта Ігора Кірылава. Ён узначальваў войска радыяцыйнай, хімічнай і біялагічнай абароны Расіі. Папярэдні выбух адбыўся ў момант, калі Кірылаў разам са сваім кіроўцам выходзіў з пад'езду дому на Разанскім праспекце. Выбухоўка, верагодна, была ў самакаце, што стаяў непадалёк. У выніку мужчыны загінулі на месцы. Следчы камітэт Расіі завёў крымінальную справу паводле факту выбуху. Напярэдадні Кірылаву выставіла падазрэнне СБУ у датычнасці да прымянення на ўсходзе ўкраіны хімічнай зброі. З гэтай жа прычыны расійскі генерал заставаўся пад санкцыямі Вялікай Брытаніі. У выніку непагадзе, што напярэдадні абрынулася на Беларусь, пацярпелі 54 населеныя пункты. Паведамляюць пра перабоі з электрычнасцю на захадзе краіны. Найбольш пацярпела Берасцейшчына – 34 населеныя пункты. Акрамя таго, агулам у краіне зафіксавалі 50 выпадкаў падзення дрэваў і прынамсі 11 пашкоджанняў прыватных дамоў. Ад моцнага ветру паваліліся 5 навагодніх ялінак, 3 ў горадні, а таксама па адной у Заслаўі і Калінкавічах. Больш за 70% атракцыёнаў у Беларусі небяспечныя. Да такой высновы прыйшлі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў пасля маштабнай праверкі забаўляльных паркаў. Паводле ведомства, у краіне надалей эксплуатуюць каруселі, якія адпрацавалі свой тэрмін службы, што складае 7-10 гадоў, а некаторыя нават выпрацавалі 2 ці 3 тэрміны. МНС прапанавалі працягнуць ліцэнзію гэтых атракцыёнаў яшчэ на 12 месяцаў, а выводзяць з эксплуатацыі толькі каруселі пасля 3 тэрмінаў службы, то бок якія працуюць больш за 20 гадоў. Маштабную праверку атракцыёнаў распачалі пасля аварыі ў парку Чалюскінцаў, што адбылася сёлета ў ліпені. Тады ў выніку абрушэння каруселі людзі ўпалі з вышыні 3-4 метраў. Сярод пацярпелых былі дзеці. Ужо ў гэты выходны ў Беларусь даставіць віфлеемскі агонь. Польскія скаўты перададуць яго на заходнюю мяжу нашай краіны, адкуль ён трапіць у 140 Рыма і грэка-каталіцкіх прыходаў. Упершыню даставіць агонь непасрэдна з Віфлеему не ўдалося праз узброены канфлікт на Блізкім усходзе. Таму, як адзначае прыход у Варнянах, распаўсюджваць будуць вогнішча, што з мінулага года захоўвалі аўстрыйскія скаўты. Каталікоў запрашаюць наведаць парафіі 21 і 22 снежня. Тады можна будзе запаліць лампадкі і занесці частку сімвала раства ў свае дамы.
На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.